Монолит поставляе пераважна такой расійскай канторы спецэлектронкамплект, который у сваю чаргу з'яўляецца важным дастаўцам для расійскага вайскова-прамысловага комплексу. Керамічныя кандэнсатары, яны выкарыстоўваюцца не толькі в ракетах, але таксама і в элементах супрацьпаветранай абароны. Да сакавіка гэтага года «Монолит» адправіў расійскаму таварыству спецэлектронкамплект прадукцыю на суму больш чым 40 мільёнаў долараў. 96% паставак складаюць менавіта кандэнсатары з «Монолиту». Прапагандысты летась адзначалі. 99% вырабаў ідзе на экспорт у Россию. А кіраўнік Віцебскай вобласці дадаў. Уже 2 года они показывают очень хороший результат, что не может не радовать. Дастаўнік кандэнсатараў для зброі супраць украінцаў трапіў у 2023 годзе на так званую рэспубліканскую дошку гонару за найлепшыя паказнікі ў галіне сацыяльна-эканамічнага развіцця. Узоры мікраэлектронікі, якую хваліцца рэжым, не ёсць прагрэсіўнымі, кажа Станіслаў Івашкевіч. Яны не падыходзяць для сучаснай тэхнікі, але добра падыходзяць для тэхнікі ваеннай. Таму што там не трэба, каб гэтыя мікрачыпы былі маленькімі, каб у іх было мноства функцыяў, функцыі плюс-мінус прымітыўныя па мерках сённяшняга развіцця тэхналогій. Галоўнае для пытання, каб яны былі ўстойлівыя да змены тэмпературы, да знешніх шокаў, да удараў. Што да санкцыяў, то супраць радыёзаводу пакуль што дзеюць толькі ўкраінскія абмежаванні.